Знаёмства з сусветам Star Wars, як і шмат для каго, у мяне пачалося з класічнай трылогіі на касетах у дзяцінстве. Я памятаю першую частку, то бок чацвёртую, глядзеў зусім малы, седзячы перад тэлевізарам на дыване, на падлозе. Амаль нічога не разумеў, але зачаравана за ўсім сачэў. Ужо пазней пачало даходзіць, што ёсць уладальнікі сілы добрыя і злыя, чаму падзеі пра космас і супертэхналогіі адбываюцца даўным-даўно, а не ў будучыні, і што тут акрамя боек на мячах є вялікая гісторыя вайны, сяброўства, здрады і кахання. Сапраўдная драма бацькі і сына, а Дарт Вейдер, яго шлем, імперскі марш і знакамітая Люк I'm Your Father надоўга занялі пачэснае месца ў сучаснай масавай культуры. Фільмы і серыялы, зразумела, дзясяткі гульняў былі выпушчаны па матывах гэтага сусвету. Некаторыя з іх атрымалі прызнанне, як тыя ж Jedi Knight, RPG Knights of the Old Republic, неблагая Force Unleashed, другая частка якой была для мяне апошняй сеттынга гадоў 10 таму, а некаторыя засталіся відавочнымі прахаднякамі. Вітаю, сябры, вы на канале Руді, наліце сабе альдараанскага віна ці машыннага самагону пілотаў Альянсу, а я паспрабую разабрацца, ці варта $30 і наколькі зорна-войнаўскай атрымалася гульня Star Wars Jedi Fallen Order. Прайшло 5 гадоў з падзей трэцяй часткі фільма «Помста сітхаў», дзе джедаі па ўсяму сусвету былі атакаваны і знішчаны разам з іх ордэнам. Перад намі Кайл Кэсціс, ці Іэн Галахер серыяла «Бессаромны», якім для мяне назаўсёды застанецца гэты акцёр. Малады падаван, які тады выжыў, праўда без шнара маланкі на ілбе, увесь гэты час хаваецца на планеце Бракка, дзе займаецца цяжкай працай па разборцы на метал старых караблёў. Чыста нібыта на размеркаванні пасля вучобы ў раённым цэнтры. Я зараз задумаўся, колькі ж яму гадоў, бо ў моманты ўспамінаў 5гадовага мінулага яму добра калі 12. Значыць, гуляем за юнака, якому і піўка яшчэ нельга купіць з цыгаретамі, а ўжо працуе. Не тое, што некаторыя. І вось аднойчы ён вымушаны прымяніць так званую сілу і спаліў сваю канспірацыю, каб выратаваць сябра па працы ад немінучай смерці. Інквізітары імперыі, што палююць за апошнімі джедаямі па цёмных кутах галактыкі, адчулі той выбух яго сілы і кінуліся па хлопца. Нас ратуюць на караблі Багамол жанчына Цэры з 4-рукім пілотам Грызам, і разам мы пачынаем шукаць магчымасць, як можа апошні з джедаяў, то бок мы, аднавіць ордэн. Адно з першых уражанняў, калі я скончыў азнаямленчы паралог платформер з лазеннем і беганнем ды зарабіў крок на новай планеце, гэта што, Dark Souls? Я разумеў, што тут у нас экшн-адвенчура, але не чакаў такога. Замест знакамітых кастроў месцы медытацыі, дзе можам размеркаваць пункты досведу ці адпачыць ды аднавіць сваё здароўе і абмежаваную колькасць стымаў, то бок аптэчак. І калі мы гэта зробім, дык усе ворагі на карце таксама абновяцца і зноў трэба будзе іх біць. А паміраючы мы губляем пункты досведу і зможам іх вярнуць толькі ударыўшы таго, хто нас забіў. Крок ад казуальшчыны ў бок геймплея, і гэта добры крок, які мяне ўразіў. На руках мы маем меч, сілу, правда на пачатку можам толькі запавольваць ворагаў, ды маленькага дроіда BD-1. У баях ён дапаможа толькі ў другой палове гульні, пакуль ж будзе выконваць роль у вашага камп'ютара, праектара карты, сканера і іншага, што не могуць рабіць мяхі з косткамі. Яшчэ ён за вас будзе лазіць па скрынях і выцягваць розныя карыснасці. Праўда, карыснасцямі гэта складана назваць, бо з луту тут толькі розныя ўпрыгожвання, тыпу новая понча галоўнага героя, дэталькі мяча ці расфарбоўка для карабля і самого BD-1. Ніякіх грошаў, дэталяў, інструментаў, інгрэдыентаў, інвентару, нічога. Fallen Order не ролевая гульня, вы можете выбраць толькі знешні выгляд вашых герояў і ўсё. І гэта ні на што не ўплывае, як вы разумееце. Усё як у жыцці. Так можна толькі дасягненне атрымаць. Я, прызнаюся, часценька перапранаў героя амаль што пад кожную лакацыю. Не глядзіце на мяне так. Я дарослы мужчына, што хачу, то і раблю. І недзе ў схаваных месцах яшчэ можна знайсці паляпшэнне, тыпу дадатковыя стым аптэчкі ці павялічыць крыху колькасць здароўя ці сілы. Але такога зусім няшмат. У асноўным проста нейкія веды пра лор гульні. Тут няма адыгрышу ролі, вам не дадуць выбіраць рэплікі ці квесты ці, напрыклад,
напрамак дзеянняў, гэта экшн, і акрамя візуальнага аздаблення вы зможаце толькі вывучаць здольнасці і комба з кожным узроўнем. Асаблівых праблем з тым, каб вывучыць усё, не будзе, таму і тут нельга сказаць, што вы выбіраеце нейкі шлях удасканалення героя. Са зброі, як я і казаў, толькі меч, але ж ім вы можаце і адбіваць стрэлы бластараў, як сапраўдны джедай, не адразу, але кідаць яго ў ворагаў, біць, круціць піруэты і так далей. Каб усё не пераўтварылася ў чарговае заклікванне ворага кнопкай атакі, дык дадалі сістэму блакіровак ворагам, контратак і ўхіленняў. Карацей, ваш чарговы удар у лоб хутчэй усяго адаб'юць, выведуць вас з раўнавагі ды працягнуць пару разоў бізуном па срацы. Нават самы слабы монстрык можа падлавіць вас на серыю атак, ад якой вы ўжо не збяжыце, хоць зацісніце ўсе кнопкі на геймпадзе. І нават калі вы навучыцеся блакіраваць, як вам падасца, ёсць спецатакі, ад якіх можна толькі ўхіляцца. І бойкі з сур'ёзнымі ворагамі могуць пераўтварыцца ў прыгожую пляску, асабліва калі ў вас пачне атрымлівацца. Але гэта адбудзецца не хутка. З часам гульня падкідвае шмат новых комба і здольнасцяў тыпу адпіхваць ворагаў, прыцягваць ды замаражваць. Пазаблытвацца ва ўсім вельмі лёгка. Ворагі камбінуюцца і камбінуюцца іх плюсы і мінусы, таму я спешу, канешне, на свае крывыя рукі часценька губляўся, які стыль бойкі абраць у пэўны момант. Але не скажу, што ўсё складана на нармальным узроўні. Аптэчак хапае, каб дайсці ад аднаго месца захоўвання да другога, ворагамі не закідваюць, і я часцей паміраў падчас паркуру, якога тут досыць. А на пачатку дык зусім мог дазволіць сабе проста падаць у бліжэйшую дзірку. Я геймер просты, бачу край платформы, правяраю, ці можна зваліцца. Ну, ці знаходжу апраўданне сваёй разяватасці. Дарэчы, гэта другая частка геймплею, якую я бы назваў прынцам Персіі. Бегаем па сценах, скочым па платформах, коўзаемся па парапетах, вырашаем загадкі, сілай адштурхоўваем, ламаем і перасоўваем прадметы. Карацей, класічныя ўзроўні для гульні з прыгодамі. Усё гэта адбываецца ў сапраўды прыгожых і разнастайных лакацыях планетах, па якіх мы можам лётаць, калі захочам і колькі захочам. Гэта ўжо трэцяя геймплейная асаблівасць, гульня па сваёй сутнасці метроідванія. Калі правесці невялікую ліквідацыю непісьменнасці, дык гэта такі жанр, дзе карта адкрываецца не адразу, і для пасоўвання наперад трэба, напрыклад, атрымаць нейкае паляпшэнне ці здольнасць. Як бы герой умоўна не ідзе заўсёды наперад. Добрым прыкладам такога жанру будзе гульня Control, на якой у каментарыях часта прасілі агляд. Там ёсць карта, па якой вы бегаеце туды-сюды, ды з часам адкрываеце новыя памяшканні. Так і тут. На некаторыя планеты вы часта будзеце вяртацца, ці па сюжэту і праходзіць ужо адкрытыя лакацыі далей, ці самі па сабе за нейкімі ніштякамі. Зразумела, чым глыбей схавалі, тым найкаштоўней знаходка. То бок вы бачыце нейкія дзверы і сказана, што зможаце іх адчыніць толькі адрамантаваўшы свой шчуп, а зрабіць гэта можна будзе толькі пазней, прасунуўшыся па сюжэце. Такія месцы пазначаны, але іншы раз, каб дабегчы зноў да такога вярнуўшыся, трэба прыкласці неблагія высілкі, ды і не заблытацца ў шматузроўневай 3D карце. А некаторыя лакацыі сапраўды немалыя, шляхі будуць разыходзіцца ва ўсе бакі, і дзе галоўная сцежка, адразу і не разабрацца. Кожную планету можна даследаваць на 100%, на што прыйдзецца вылучыць болей часу. За свае 20 гадзін я намагаўся не прапускаць усе схованкі, але на карце засталіся месцы, куды мне было ўжо лянота дабірацца. Так што чыста сюжэтка зойме пэўна менш часу, але да яе ёсць пытанні. Скажем шчыра, гісторыя не здолела мяне цалкам захапіць. Яна падаецца занадта лакальная для такога сусвету, нават не гледзячы на нібыта найсур'ёзнейшую справу па аднаўленні ордэна джедаяў. Гісторыя Цэры мяне неяк не зачапіла, хаця гэта важная частка ўсяго аповеду. Пакуты Кэла мне таксама не зразумела, і та яго душэўная дзіцячая траўма, якую ён агучвае, мне падаецца высмактана з пальца. Некаторыя моманты, як, напрыклад, пра дзяцей сілай юнлінгаў, напрыканцы гульні прыбіраюць, але ўсё роўна не выцягваюць на высокую адзнаку сюжэту. Ён проста неблагі. На пачуцці прабіў толькі BD1, але ж гэта стары і пракладзены ўжо даўно шлях да сэрцаў геймераў і гледачоў. Маленькі робот, які выдае смешныя гукі падобныя
падобнае да простых эмоцый, робячы маленькую же сваю справу, але самадана і да апошняга. Звязаны з Кэлам Кэсісам нябачнай стужкай сяброўства. Добры спадарожнік у вандроўках прыдае жыцця і мілату ўсяму навокал. Бегаем па прыгожых лакацыях, вырашаем задачкі. Калі зусім складана, BD1 прабібіпкае вам падказку. Матляем светлавым мячом, вызваляем з імперскай турмы вялікую кучу вукі. Сядзенне ў камерах не на ўсіх аднолькава паўплывала, канешне. Ды разглядаем невядомых амфібій. Цалкам я атрымаў цікавую 20-гадзінную вандроўку па сусвету зорных войнаў, ды выдатную падрыхтоўку да другой часткі прыгод Кэла. У сакавіку з'явіцца Star Wars Jedi Survivor. Добры экшен можа прымусіць вас папацець, але ж не пакутаваць. Ніводны з босаў не марнуецца дзесяткі разоў, ды і такіх месцаў, каб вас забівалі зноў і зноў, я не бачыў. Але ж і сіднем сядзець не атрымаецца, прыйдзецца панаціскаць кнопкі ды паперакульвацца, каб яе прайсці. Ведаеце, такі добры геймплейны баланс паміж казуальнай прабежкай з націсканнем адной кнопкі удару і заменай пабітага аб сцяну кантролера ад нянавісці да ўсяго існага. Гульня 2019 года дагэтуль каштуе $30. Гэта Electronic Arts, што тут яшчэ скажаш? Канешне, калі у вас будзе магчымасць узяць яе танней, бярыце. Але і за 30 яна згуляецца, і калі зорныя войны хоць неяк адгукаюцца ўнутры, хутчэй усяго шкадаваць не будзеце, не гледзячы на слабую сюжэтную складаючую. Калі б яе проста прабег без вывучэння свету, то пэўна застаўся бы незадаволены. Мне было цікава выведваць карту, перарабляць светлавы меч па некалькі разоў, хоць гэта выключна візуальныя змены, разглядаць краявіды і чытаць усе цыдулкі і запісы. Паглядзець тут ёсць на што. Дызайнеры намагаліся адасобіць кожны біём, каб было зразумела ўсё пра гэту планету, наколькі яна жывая і адрозніваецца ад іншай. І да гэтага музычка, што файна паглыбляе ў атмасферу. Малайчыны. Шчыра, даўненька я так проста не садзіўся пагуляць, паторкацца, паспрабаваць розныя комба, здольнасці. Такая сапраўдная гульня, у якую гуляеш, як бы гэта не гучала. Ну што, прапановую пад відэа адчыніць тую самую скрыню Пандоры фанатаў зорных войнаў, што Star Wars гэта толькі тое, што было раней. А зараз бы лепей яны не чапалі святое святых. І хто са мной у трып па фільмах, бо пасля праходжання з'явілася жаданне не толькі пераглядзець першыя 6 частак, але і убярыце фанатаў зорных войнаў ад экранаў, апошнія 3. Чакаю вашы джедайскія каментарыі і націснутыя сілай думкі падабайкі. Ну, калі не атрымалася, можна і проста мышкай торкнуць, залічым. Вялікі дзякуй усім, хто падтрымлівае канал на Patreon. Вы моцна мне дапамагаеце і, магчыма, калі-небудзь я здолею выдаткоўваць увесь час на стварэнне новых відэа і праектаў. Спасылкі для падтрымкі пад відэа. Я Рудзі, усіх і кожнага абдымаю, і да прыбудзе з вамі сіла.